Сёння 4 снежня. Даўным-даўно 4 снежня 1430 году у Вільні сабраліся на сойм князі і баяры вялікага князства літоўскага і абралі новага вялікага князя Свідрыгайлу Альгердавіча. Чаму? Бо ў лістападзе памёр вялікі князь Вітаўт. Ну і па умовах Гарадзельскай уніі 1401 году баяры князі вялікага княства павінны былі абраць новага князя, аднак са згоды Ягайлы, які у гэты час уже даўно ўжо быў кароль Польшчы пад імем Уладзіслава II, і са згоды польскіх паноў, польскай паноў рады польскіх паноў. Аднак яны абралі Свідрыгайлу Альгердавіча без усякай згоды. Ягайлу ў той час знаходзіўся ў Вільні, і ён пагадзіўся. Чаму? Таму што, па-першае, ён не жадаў ніякага канфлікту, а па-другое, гэта ж быў яго брат, хоць і мяцежны, бунтаўшчык, аднак брат. А чаму я сказаў мяцежны? Таму што Свідрыгайла меў на той час 60 гадоў, і з гэтых 60 гадоў жыцця ён 38 гадоў змагаўся з Вітаўтам. Змагаўся, мірыўся, змагаўся, мірыўся. 9 гадоў нават з 1409 по 18 правёў у вязенні ў Камянцы, пакуль яго не вызвалілі прыхільнікі. Ажыццявілі раптоўны напад, забілі каменданта ў Камянцы, забілі варту і вызвалілі Свідрыгайла, і ён з імі паскакаў да немцаў на тэрыторыю Тэўтонскага ордэну. Ён за ўсё жыццё сябраваў з немцамі. Вось. А чаму ён змагаўся з Вітаўтам? Таму што Вітаўт душыў так званых удзельных князёў. Ён імкнуўся да цэнтралізаванай улады. А удзельным князям гэта не падабалася. І з іх найбольш такі супраціўнік быў Свідрыгайла. Он хацеў, каб яго быў удзел, і каб ніхто туды свой нос не савол. У тым ліку Вітаўт. Ну і змагаўся, цярпеў паразы, кляўся ў вернасці, потым і зноў бунтаваў, зноў кляўся. Ну, вось такое было цікавае жыццё. Ён быў такі вельмі такі мяцежны чалавек. Польскім панам гэта не падабалася, што абралі Свідрыгайла, што яны ведалі. Ён супраціўнік шчыльных зносін з Польшай. А Свідрыгайла быў супраціўнік і уніі, і хаўрусу з Польшы, і ніколі гэтага не хаваў з іх поглядаў. Таму палякі, незалежна ад караля, заўважце, адразу ж пачалі вайну за Падолле. Іхныя войскі пашлі, розных магнатаў польскіх, пайшлі на Падолле, захапілі ўсе памежныя замкі. А Ягайл знаходзіўся ў Вільні. Свідрыгайла ўзяў пад варту і не адпускаў, пакуль той не паабяцаў, што ўсе замкі верне. Аднак вайна ішла. Так званая Луцкая вайна. Яна ішла і пазней, і ў гэты час. За Падолле, за Валынь. Свідрыгайла, стаўшы вялікім князем, пачаў шукаць хаўруснікаў. І перш за ўсё ён у чэрвені 31 года падпісаў дамову з Тэўтонскім ордэнам. А па-другое, ён зайшоў іншых хаўруснікаў. Яму абяцалі дапамогу малдаўскі гаспадар, крымскія татары, гаспадар Вялікі Новгарад, нават чэшскія табарыты. І калі палякі ўсё гэта пабачылі, што супраць іх нейкі такі хаўрус складаецца на іх вачымах, яны пайшлі на замірэнне. І 1 верасня 1431 года прадстаўнікі Польшчы, альбо сказаць, прадстаўнікі польскага караля Уладзіслава, ён жа Ягайла, падпісалі перамір'е тэрмінам на 2 гады. І афіцыйна, раней быў прызнаны Свідрыгайла вялікім князем, пагадзіўся Ягайла, а тут ужо быў дакумент, падпісаны і польскім бокам, што ён вялікі князь. Прызналі. І што ён гаспадар усіх зямель вялікага княства літоўскага, рускага ды жамойцкага. Дакумент гэта вялікая рэч. Аднак наступным годзе, у вёсну, уже 32 года, польскія паны, я, калі кажу польскія
паны маю на ўвазе раду польскіх паноў. І ў Літве была рада, там была рада. Яны паспрабавалі навязаць Свідригайлу новую унію, асабістую. А мо і дзяржаўную, я не ведаю падрабязнасцей. А Свідригайла ў адказ зусім парваў усе сувязі з Польшай. Усе. Сказаў, ідзіце вы. І яшчэ раз пацвердзіў Хаўрус з тэўтонцамі. Мне не трэба саюзу з Польшай, мне патрэбен саюз з ордэнам. А ордэн яшчэ быў досыць магутны, хоць ён і пацярпеў паразу на Грунвальдскім полі 20 гадоў таму. Калі Свідригайла разам з жонкай знаходзіўся ў Ашмянах, на яго зрабілі замах, хацелі забіць. Аднак ён уцёк, здолеў уцячы ў Полацк, а жонку схапілі. Ну, жонка, яна ж невялікі князь. Ось. Хто ажыццявіў замах? Па-перша, быў такі князь Жыгімон Кістутавіч, малодшы брат Вітаўта. Свідригайла быў малодшы брат Ягайлы, а той быў малодшы брат Вітаўта. Ён быў каталік. І, па-другое, князь Сямён Гальшанскі, праваслаўны. Таму гэтыя ўсе змовы былі нерэлігійныя. І там былі і каталікі, і праваслаўны. Ну, на баку Свідригайла было больш праваслаўных, а на баку Жыгімонта было больш каталікоў. Аднак былі і тыя. Вось. Ну, ён уцёк. А ў Вільні сабраўся новы сойм з прыхільнікаў Жыгімонта, абвясцілі яго вялікім князем. Такім чынам утварылася двоеуладдзе. Два вялікіх князя. Свідригайла і Свідригайла Альгердач і Жыгімон Кістутавіч. І ўладу Жыгімонта адразу прызналі Жамойць і ўся Літва. А што такое Літва? Гэта Віленшчына, Гародзіншчына, Меншчына, Наваградшчына, Піншчына, Берасцейшчына. Яны прызналі. І Падляшша. Вось яны прызналі голаду. Уся Літва, заходняя частка Вялікага княства Літоўскага. А усходняя частка, так званая Русь, ну, трэба дадаць, Варажская Русь, бо ўсе князі былі, яны былі спадчыннікі варагаў калісьці, якія там былі, я ўжо пра гэта распавядаў раней. Яны падтрымалі Свідригайлу. І пачалася вайна. Яна ішла, 7 гадоў разам, але найбольш такія моцныя змаганні былі 3 гады. У Свідригайла было больш ваяроў, але ён сам быў мужны чалавек, адважны, аднак вельмі дрэнны стратэг. Таму яго войскі захапілі шмат маленькіх гарадоў і замкаў, а ў вялікіх гарадах збольшага сядзелі прыхільнікі Жыгімонта. І перавагі ніяк не мог атрымаць ні той бок, ні гэты. Што наогуле была тая вайна? Гэта была вайна дзвюх груповак князка баярскіх за ўладу, за дамінуючае становішча ў дзяржаве. Там, на захадзе, у Літве, былі прыхільнікі арыентацыі на Польшчу, і можна сказаць, што яны жадалі уніі з Польшай, аб'яднання адну дзяржаву. А на ўсходзе былі прыхільнікі поўнай незалежнасці ад Польшчы. Таму гэту групоўку так называюць даследчыкі незалежніцкая партыя. Ну, гэта была не партыя, зразумел, ну, як так сказаць? Ну, групоўка там. Вось. І так яны вагаліся, пакуль яны вагаліся, высветлілася вось што. Татары дапамогу не аказалі, табарыты не прыйшлі, Новгарад нічога не зрабіў, а палякі перамаглі тэўтонцаў у некалькіх змаганнях і асадзілі Данцаг, сучасны Гданьск. І калі магістр іх пабачыў гэтую карціну алеем, ён вымушан быў выракся ад саюза з Свідригайлам. І такім чынам Свідригайла страціў найбольш моцнага хаўрусніка. Але яшчэ быў і Лівонскі ордэн, і то застаўся. І Свідригайла вырашыў, што пакуль яшчэ ёсць час, пакуль яго яшчэ ёсць моцнае войска, даць генеральную бітву. І ўлетку 35-го году, 1435 года, ён павёў усё сваё войска, всех хаўруснікаў на Вільню. А Ягайла прыслаў дапамогу Жыгімонту. І 1 верасня, ужо 1435 года,
каля Велькаміру на беразе ракі Святой, ну зараз это Літуві Швента, адбылася гэтая генеральная бітва. І Свідрыгайлу прайграў. І сам ён гэтым быў павінны. Ён ізноў не здолеў як след камандаваць войскамі. Зацею там адступ, калі не тое мела не трэба, ну, пабілі яго ўшчэнт. Досыць сказаць, што з 50 князёў Русі, якія былі ў войску, 13 былі забітыя, а 34 трапілі ў палон, засталіся толькі 3 князі. І сам Свідрыгайла ледзь збег у Полацк з 30 баярамі, амаль усё войска загінула. Астатнія разбегліся, хто худы, на поўнач, на поўдзень, на ўсход. Аднак барацьба працягвалася. У 36 годзе прызналі ўладу і Полацк, і Віцебск. І ўся Русь на тэрыторыі сучаснай Беларусі, калі паглядзець, на ўсход ад заходняй Звіны і Беразіны, прызналі ўладу Жыгімонта. Ну, таму спрыял яго ж так прывілей, якім там параўняў правы праваслаўных з каталікамі. Аднак галоўна это ваенная параза. Калі б Свідрыгайло перамог, нічога б Жыгімонту не свяціла. Свідрыгайло, що 2 гады быў на Украіне, на Валыні, на Кіївщині, змагаўся. Усё скончылася тым, што сам збег у Валахію, сучасную Румынію бег. І там жыў. Аднак у 1440 годзе змоўшчыкі забілі і Жыгімонта Кістутавіча. Ён толькі год меў асалоду ад поўнай перамогі. І адразу ж Свідрыгайло прыехаў на Валынскую. Я ж вялікі князь. Але не. Незалежніцкая партыя на чале з Янам Гаштольдам, які быў той канцлерам, яны сабраліся у Вільні на новы сойм і абралі новым вялікім князем 13-гадовага Казіміра Ягайлавіча, самага малодшага сына Ягайлы. І зноў без згоды з палякамі. І Казімір, мы ведаем, Казіміра IV быў вельмі добры гаспадар. І гаспадару 48 гадоў запар. Вельмі доўга. Аднак это ўжо зусім іншая гісторыя. А вось тое, што распавядаў пра Свідрыгайлу, можна падсумаваць так. У межах нашай старажытнай краіны Літва канчаткова перамагла Русь.